Што аб'ядноўвае Вінцэнта Доніна Марцінкевіча, Фелікса Дзяржынскага, Юзефа Пілсудскага, Якуба Коласа, Віктара Каліну і Мікалая Статкевіча. Усе яны ў розныя часы былі вязнямі Валадаркі. Як турма апынулася ў цэнтры сучаснага гораду, чаму яе не асвяцілі, як адтуль ладзіліся ўцёкі і хто такі гэты самы Валадарскі. Мы канал «Загляне сонца». Давайте пагаманім сёння пра гэта. Я дачытаў менскую трылогію Сергея Пісецкага, у якой паказана беларуская сталіца перыяда 1918-1919 гадоў. Кнігі, то бок, амаль based on a true story, таму раю не толькі як файнае чытво, але і як дакумент эпохі. Прынамсі, мне падаецца, вайб перадаецца вельмі і вельмі добра. У тэксце, ёсць нагода для таго, каб запісаць гэты відос, у тым ліку апісваецца легендарная Валадарка. Зразумела, што ў той час яна называлася інакш. І нават бунт, які зладзілі арыстанты. А бунтавалі яны, бо новая рэвалюцыйная ўлада адпраўляла людзей адтуль на Камароўку. Камароўскі лес, калі быць дакладней, а там знаходзіліся расстрэльныя ямы, якія прыгавораныя самі сабе і капалі. То бок, Камароўку за стагоддзя мы перасталі надзяляць негатыўнай канатацыі, а вось Пішчалаўскі замак па-ранейшаму асацыюецца з жорсткасцю сістэмы. Фармальна гэта следчы ізалятар нумер 1 або СІЗА нумер 1. Валадарка – народная назва ад вуліцы Валадарскага, на якой яна стаіць. Пішчалаўскі замак – назва гістарычная. Фармальная таму і фармальная, бо ім не хочацца займацца, таму давайце адразу да народнай назвы. Вуліца, на якой стаіць СІЗА нумер 1, названа ў гонар бальшавіка Майсея Гальштейна. Валадарскі, зразумела, гэта псеўданім. Ён аніяк не звязаны ані з Мінскам, ані з Беларусю. Нагадую, калі хочаце выпуск пра цемрашальства ў назвах беларускіх вуліцаў, гоў каментары. Разам з тым можете падпісацца на канал. Мы вельмі шануем вашу актыўнасць. Валадарскі, кажуць, паходзіў з Валыні, быў сябрам яўрэйскай партыі «Бунт», з 1913 году эміграваў у ЗША і разам з Троцкім пэўны час выдаваў газету «Новы мір». Пасля рэвалюцыі вярнуўся ў Расію і заняўся рэпрэсіямі супраць СМІ, якія яму не падабаліся. Валадарскага ненавідзеў шмат хто, але застрэліў у выніку баявік СР яшчэ ў 1918 годзе, калі той ехаў выступаць на нейкі там мітынг. Імя Валадарскага па вялікай разнарадцы атрымалі вуліцы ў розных гарадах СССР. То бок нічога беларускага. Давайте лепей пра назву гістарычную. Пішчалаўскі замак. Чаму менавіта так? Ёсць некалькі версій. Першае мне распавялі. 1821 год. Мінскі губернатар Вікенцій Гіцевіч звярнуўся ў МУС Расіі, каб тут, у Мінску, збудаваць новую турму, каменную і прыгожую. Бо стары астрог, там цяпер знаходзіцца 3-я гарадская бальніца, не адпавядаў патрэбам новага часу. І, кажуць, нібыта права на будаўніцтва атрымаў памешчык Рудольф Пішчала. Але докаў, што менавіта ён будаваў гэты замак, няма. Больш празаічная версія. Каб расплаціцца з пазыкамі, Пішчала прадаваў кавалкамі сямейныя землі. У тым ліку і пляц на Раманаўскай слабадзе, дзе турма і вырасла. Сам жа Пішчала працаваў чыноўнікам, але ў 1863 годзе на часы паўстання яго звольнілі са службы і павінны былі выслаць на Сібір. Але чуваку было аж на 75 гадоў, таму нікуды не выслалі. Каб гэты спадар не прайшоў з усім фонам, адзначым, што ён зрабіў добрую справу і дапамог вызваліць з Валадаркі Вінцэнта Доніна Марцінкевіча. Важная гісторыя. Будучы выбітны літаратар сядзеў там двойчы. 1864-65 гады за удзел у паўстанні Касуся Каліноўскага. Лічыцца, што менавіта падчас той адсідкі да яго прыйшла муза, каб напісаць пінскую шляхту. А першы раз спадар Вінцэнт трапіў у вязніцу ў 1836 годзе за падробку дакументаў. Вельмі цікавая асобная гісторыя, таму што яны на пару з чуваком падраблялі шляхецкія генеалогіі і пячаткі. Бізнес быў прыбытковы, нават вельмі, бо ў імперыі на той момант шмат у каго забіралі дваранскія тытулы, бо не даказана на паперах. І вось тут важны момант. Ёсць версія, што Пішчала дапамагаў вызваліць Доніна Марцінкевіча не толькі, бо той яму каштоўнасна падабаўся, а яшчэ і таму, што Вінцэнт зрабіў чыноўніку фантастычную генеалогію і вывеў яго ледзьве не да князя Гедыміна. То бок раскоша і шыкоўная гісторыя. Але блок пра вядомых вязняў у нас яшчэ будзе. А пакуль мы не запусцілі адбіўку, падпішыцеся, калі ласка, на наш канал. Гэта дазваляе алгарытмам Ютуба лепей нас бачыць і ўспрымаць.
Рэзка пераносімся ажно ў 2008 год. Адна з вежаў валадаркі нечакана абрынулася. Вязні пачулі грукат, а пасля характэрны пыл ад бітай цэглы і раствору тынкоўкі пачаў запазаць у камеры і асядаць у лёгкіх. Гэта быў пыл амаль 200-гадовай гісторыі, такі згустак антыматэрыі, які ўпітаў у сябе пакуты, несвабоду, бруд, пот, чалавечае лайно і так далее. Пра лайно таксама будзе крышачку далей, а пакуль выснова ад нашага гістарычнага рэдактара. Незразумела, як гэты замак да гэтага часу трымаецца, бо па шчырасці яго пабудавалі вельмі і вельмі хрэнова. Дзіўна, бо праект тыповы. Аналагічны замак ёсць, напрыклад, у Астрахані, называецца Белы лебедзь, Ніжнім Новгарадзе, Харкаве, ды нават Уладзімірскі цэнтрал. Гэта тое самае. Першасна, валадарка двухпавярховы будынак з зубчатымі вежамі па баках. Ну і сцены, вядома. Трэці мінскі паверх з'явіўся пазней. Турму здалі ў 1825 годзе, 27 кастрычніка. Першасна яна была разлічана на 250 вязняў і знаходзілася за горадам, а не ў яго межах. Мінск пазней на яе наплыў. Рамонт спатрэбіўся ўжо праз год пасля адкрыцця, бо турму пабудавалі з памылкамі. Агулам кошт рамонтаў за першыя 40 год існавання склаў палову прайса пабудову ўсяго гэтага комплексу. То бок, глядзіце, пабудова 64 814 рублёў срэбрам, ремонты 32 261 рубель срэбра. Нагадваю, што гаворка пра рускую імперію, а з рускімі, як мы все ведаем, Бог. No, God, please, no! No! То бок і тады, і цяпер яны любяць усё асвячаць, але Пішчалаўскі замак стаў выключэннем. Высветлілася, што турэмная царква збудаваная алтаром на захад, а правільна па канону на ўсход. Прыйшлося абысціся без благаславення. Я абяцаў вам лайно, я дам вам лайно. Спачатку прыбіральні пабудавалі ў самім будынку, але не ўлічылі, што народу дафіга, а пра вентыляцыю неяк забыліся. Плюс чысціць усё гэта мега цяжка. Тут магла быць інтэграцыя вашай клінінг-кампаніі. То бок знаходзіцца там рэальна было проста невыносна, асабліва летам. Нейкі правяраючы аднойчы прыехаў і натуральна афігеў. Напэўна, яму гаймарыт прабіла. Пасля гэтага вырашылі дабудаваць знешнія драўляныя канструкцыі, якімі можна было карыстацца з абодвух паверхаў. Карацей, у сэнсе архітэктуры гэта было сапраўднае сярэднявечча. Зразумела, што хапала траблаў з гігіенай і хваробамі. Некаторыя арыштанты не мелі нармальнай вопраткі, толькі рызё, якое лезве прыкрывала голае цела. У выніку шмат скураных хваробаў. Хворыя часта сядзелі са здаровымі, таму ўсё гэта хутка множылася. Не адразу, а з 1832 году з'явілася хоць якая турэмная бальніца на 30 месцаў і аптэка. Зразумела, што трываць такое жыццё хацелася не ўсім. Таму у тым ліку таму адбываліся ўцёкі. Гісторыя Пішчалаўскага замка не статыстыка NBA, таму падрабязных дадзеных няма, але даследчыкі дапускаюць, што да 1917 года гэтых уцёкаў адбылося штук 40. Пытанне, чаму менавіта да 1917? Раз. Па адных звестках ніхто тупа больш не здолеў вырвацца, што, пагадзіцеся, сумнеўна. Але частковая рацыя ёсць. ВЧК ГПУ Дзяржынскага пераняла замак у сваё карыстанне, калі бальшавікі занялі Мінск. Дзяржынскі, дарэчы, яшчэ адзін знакаміты вязень валадаркі. І момант гэты агулам вельмі і вельмі прыкольны, таму што савецкую сістэму ўзначалілі акурат былыя палітвязні расійскай імперыі. І Сталін сидзеў, і той жа Дзяржынскі. І яны ведалі лазейкі, хады-выхады, таму турэмна-лагерная сістэма стала больш жорсткай за царскую. Другі поінт. Саветы сталі максімальна сакрэціць інфу. Таму, калі мы даведаемся пра савецкія ўцёкі з Пішчалаўскага замку, невядома. А вядома пра разнастайныя падкопы, перапрананні, узломы, дамовы, нейкія хітрыкі і спробы прарвацца штурмам у царскія часы. Сама цагляная сцяна турмы мае шырыню 70 сантыметраў. І ў ёй з камеры прабілі дзірку, але не вонкі, а спрабавалі дабрацца да зямлі, каб зрабіць той самы падкоп. Адміністрацыя гэта выкрыла, была створана камісія, якая зрабіла малюнак дзіркі ў сцяне. І яна ў разрэзе якраз выглядала так, каб чалавек мог пралезці у яе. Яшчэ адна гісторыя пра падкоп. Ён адбыўся ў 1835 пад сцяной у лазні, што была ў падвале. Адтуль вязні пракапалі даўгі такі лаз, але вырашылі, што, каб скончыць працу, сваіх сіл ім не хопіць. І ўцягнулі ў змову новых асуджаных. Сярод іх быў нейкі Тэадор Рэмбоўскі, удзельнік
удзельнік антырасійскага паўстання. Але ж бляха ніхто не ведаў, што Рымбоўскага гэтага адміністрацыя выкарыстоўвала як ката ў турме. Узялі чалавека ў справу, а ён усіх заклаў. Потым, зразумела, склаліся не вельмі простыя адносіны з іншымі вязнямі, і ён уже самастойна двойчы спрабаваў уцячы, але безвынікова. Кажуць, пасля паўстання 1863 году палонныя спрабавалі ўзняць бунт, душылі наглядчыкаў, думалі прарвацца, але ім не ўдалося адчыніць браму. Нешта падобнае апісваецца ў Пясецкага ў мінскай трылогіі. Вельмі раю пачытаць, а яшчэ вельмі раю упадабаць гэты відос і падпісацца на наш канал, калі гэта для вас бяспечна. А ёсць яшчэ такі выпадак. Людзям удалося вылезці на дах замка і звіць вяроўку, бо на паддашу сушылася бялізна. Вяроўка гэта атрымалася даўжынёй у 25 метраў. Па ёй людзі спусціліся з даху, і 2 арыштанта ў выніку уцяклі. Найбольш простымі і частымі былі ўцёкі са знешніх работ. У дарэвалюцыйны час арыштанты, асуджаныя на невялічкія тэрміны, хадзілі ў суправаджэнні некалькіх наглядчыкаў, колькасць якіх не хапала для падобнай дзейнасці, на працы па ўсім горадзе. Там прыбраць снег, масціць дарогі, нешта зрабіць на мінскай бойне. І трэба адзначыць, што за ўцёкі тады практыкавалася не вельмі моцнае пакаранне. Таму спробы і былі такімі шматлікімі. І апошні прыклад, самы цікавы, пра які мне распавялі. 3 мая 1860 года з сакрэтнай камеры збег арыштант Бауль Цін Тажэддзінаў, прычым збег разам з ахоўнікам Янам Пітэрам. Вось такая вось змова. То бок, мінскі турэмны замак ніяк не можа прэтэндаваць на званне самай надзейнай турмы свету. Давайте нарэшце паразмаўляем пра вядомых вязняў, якія былі заяўлены вышэй. У мінскім астрогу сядзеў не толькі Дунін Марцінкевіч, але і яго дачка Каміла. Жанчына была асуджаная за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў таго самага паўстання 1863 году. Пасля яе выслалі на 25 гадоў у Салікамск, і вярнулася яна праз 20 гадоў. Моцна хворая і памерла ў Вільні. Цікавая, дарэчы, сям'я. Калі хочаце, напішыце ў каментах, мы зробім адпаведны выпуск. У 1906 тут коротка сядзеў і хутка быў павешаны Іван Пульхаў, які рабіў замах на губернатара Курлова. Лінк на адпаведную серыю зараз мы выведзем на экран. Якуб Колас тут правёў ажно 3 гады з 1908 па 1911. Сядзеў за арганізацыю з'езду настаўнікаў у звычайнай вайсковай хаце, куды зламіўся тагачасны губазік і ўсіх пазабіраў. Колас тут прыдумляў паэму «Новая земля», па сутнасці свой галоўны хіт. Там-сям у творах ён узгадваў сваю адсетку. Пахне потам чалавечым, цяжкі, спёрты, кіслы дух. Рана ўстанеш, дыхнуць нечым, проста вешай хоць абух. Легендарны беларускі паэт пісаў, што ўжо тады былі розныя хаты, ад звыклых, вельмі смярдзючых, дзе ўвесь тынк пасыпаўся, да дваранскіх люксаў, віп-фармат з печкай, дзе можна самому сабе смажыць мяса і рабіць каву гарбату. Часамі пішчалаўскі замак звязваў біяграфіі зусім розных людзей. Адсюль у далёкую сібірскую ссылку адправіўся Юзеф Пілсудскі. Па этапу таксама ў ссылку сюды скіравалі Фелікса Дзяржынскага. Цікава, што Дзяржынскі і Пілсудскі на той час былі фактычна па адзін бок, то бок ворагамі расійскай імперыі. Пасля ўжо гісторыя іх развяла. Адзін заснавальнік польскай дзяржавы, іншы ВЧК ГПУ. Пра ГПУ вельмі караценька. Пішчаўскі замак, безумоўна, быў актыўным удзельнікам чыстак і расстрэлаў 20-х, 30-х, 40-х гадоў. На цокальным паверсе тут знаходзіліся камеры смяротнікаў, адкуль вязням вывозілі, калі гаворка ідзе пра перыяд 1937-41 гадоў, у Курапаты, Лошыцу і так далей. Расстрэльваць. Валадарка перыяду 1990-2010-х звязала з гістарычнымі асобамі папярэдніх стагоддзяў багата каго. Ад Сашы Варламова і Віктара Каліны, якога, кажуць, на валадарцы не любілі, бо чалавек на выхадзе расказаў кучу хадоў-выхадаў, якія зразумела пасля прыкрылі, да колішняга прэм'ера Міхаіла Чигиря, паўнамоцнага пасла Міхаіла Марыніча, кандыдатаў у прэзідэнты Александра Казуліна, Андрэя Саннікава, Мікалая Статкевіча і шмат каго яшчэ. Валадарка такая сабе мінская бастылія. Як штурм гэтай бастыліі некалі стаў сімвалам французскай рэвалюцыі, так і ліквідацыя валадаркі як турмы, штурм гэта, канешне, эратычная фантазія, стала б сімвалам вызвалення ад рабства на працягу апошніх 200 гадоў. Крутая, лічу, метафора. Сам замак, па сутнасці, развальваецца, сыпецца, але ўсё ж, сука, стаіць і мучыць людзей. Сімвал гэтых сраных імперыяў, якія ў розных формах надалей прысутныя ў беларускім жыцці.
ісці. Што далей? Ёсць ідэя стартапа ад нашага гістарычнага рэдактара. Звяртайцеся ў яго іх, дарэчы, да халеры. Музей. Шлак гаспадарчы знесці, а гістарычнае і цікавае пакінуць. Там столькі гісторыяў, што людзі будуць хадзіць, будь здароў. І свае, і турысты, і сядзеўшыя, і не сядзеўшыя. Прычым паглядзець можна будзе ўсе эпохі ад 1830-х да 2020-х. Дзе вось ты такое знойдзеш? Ну, па сутнасці, нідзе. Мы канал «Загляне сонца». Калі вам спадабалася, калі гэта для вас бяспечна, калі ласка, упадабайце гэтае відэа і падпішыцеся на нас. Давайте беларусець разам. Пакуль.